Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Распрацаваны апазіцыі законапраекта аб унясенні зменаў і дапаўненняў у выбарчы кодекс перадалі 13 жніўня ў Палату прадстаўнікоў. Адбылося гэта падчас сустрэчы прадстаўнікоў працоўнай групы па падрыхтоўцы зменаў у выбарчае заканадаўства са старшынёй камісіі парламента па дзяржаўным будаўніцтве, мясцовым самакіраванні і рэгламенце Леанідам Цупрыкам. Перадалі гэтыя прапановы, гэты законапраект прадстаўнікі трох структур. Вось Анатоль Лябедька, які прысутнічае у нас сёння ў студыі, а таксама старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамада Ігар Барысаў і першы намеснік старшыні партыі Зялёныя Дмітрый Кучук. Пра тое, што ўтрымліваецца ў гэтых прапановах, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Як я сказаў, гэта Анатоль Лябедька і старшыня руху «За свабоду» Юрый Губарэвіч. Зараз хтосьці падумае, чаму вот Юрый Губарэвіч тут сядзіць, калі ён не хадзіў у Палату прадстаўнікоў і не насіў нічога там старшыні камісіі адпаведнай. Але справа ў тым, што, наколькі я памятаю, распрацоўваць гэты законапраект пачалі менавіта па ініцыятыве руху «За свабоду» у 2012 годзе. Чаму ўсё ж такі так доўга распрацоўвалі і чаму ў дадзеным выпадку рух быў не прадстаўлены ў гэтым вот урачыстым паходзе ў Палату прадстаўнікоў? Так, насамрэч у 2012 годзе адбываліся чарговыя выбары ў Палату прадстаўнікоў, і перад імі рух «За свабоду» з уласнай ініцыятывы распрацаваў законапраект. Менавіта ў тым выглядзе, это не проста, бо ёсць адрозненне, ёсць пажаданне, што давайте нешта мяняць дзеючым заканадаўстве, іх можна выкласці вольнай мовай, а законапраект это вельмі складаны нарматыўны акт, бо існуюць адсылкі да іншых нормаў заканадаўства, якія трэба змяняць з увядзеннем нейкіх дадаткаў ці зменаў. Бо гэта вялікі кавалак працы. І ўжо на аснове гэтага законапраекта вялася праца па тых версіях, якія зараз ляжаць у Палаце прадстаўнікоў. Чаму столькі часу? Бо, натуральна, жыццё не стаіць на месцы, і вядома, што адбываліся змены пасля 2012 года у выбарчы кодекс, якія у нечым паляпшалі, у нечым, можа быць, і збольшага і абмяжоўвалі правы кандыдатаў. Ну, напрыклад, можна сказаць пра адмену гарантаванага дзяржавай унёска ў выбарчы фонд кандыдатаў. Зараз кандыдаты вымушаны ствараць уласныя рахункі і шукаць грошы самастойна. Ну і шэраг іншых зменаў. Таму тая версія, якая зараз ёсць, она найбольш актуальная, і рух «За свабоду» адзін з удзельнікаў дастаткова шырокай кааліцыі, якая аб'яднала не толькі палітычныя партыі, але і палітычныя рухі, тых, хто ввогуле цікавіцца выбарчым працэсам Беларусі, вакол ідэі актуалізацыі выбарчага заканадаўства. Зменаў, якія прымусяць сённяшнія ўлады праводзіць выбары сумленна, адкрыта, празрыста, дэмакратычна. Наколькі яны гатовы да этого, іншае пытанне. Это мы будзем ужо бачыць па выніках разгляда нашых прапановаў у Палаце прадстаўнікоў. Ну, давайте мы гэта пытанне ўжо крыху пазней. Зараз мы так прэдгісторыю ўсяго гэта. Спадар Анатоль, вот мне спадабалася той наш эфір, калі вы прызналіся, што ўсё, я больш не палітык, я цяпер чалавек-будзільнік, і ўсё ж такі вы разам з лідарамі партыі БСДПГ Грамада і партыі Зялёныя пайшлі у парламент сустракацца і перадаваць гэтыя прапановы. Чаму вы? Вы зараз кіраўнік ініцыятывы цэнтра «Еўрапейскі дыялог», палітыкай, як вы кажаце, ўжо так наўпрост не займаецеся. Чаму ўсё ж такі вырашылі вы пайсці і фактычна узначалілі гэты паход? Будем вас папраўляць. Насамрэч, хадзілі ў Палату прадстаўнікоў 3 чальцы рабочай групы. Так? Перад гэтым адбылося паседжанне, чарговае паседжанне рабочай групы, якая была створана ў 2016 годзе. Быў адмысловы круглы стол, па выніках якого была сфармавана група, у якую выйшло больш за 20 чалавек, якія прадстаўляюць больш за 10 палітычных арганізацый, у тым ліку і рух «За свабоду», аб'яднаная грамадзянская партыя і гэтак далей.
І галоўнае, што было зроблена, гэта быў падрыхтаваны праект закона. Мы можам гаварыць і яшчэ больш ранніх рэдакцыях. Узгадаем спадара Віка. І тады ўжо распрацоўваліся змены ў выбарчае заканадаўства. Больш таго я скажу, тады быў рэальны перамоўны працэс з уладамі, і Александр Лукашенко нават выдаў распараджэнне аб стварэнні адмысловай групы па зменах у выбарчае заканадаўства. Таму гэта такі, я падтрымліваю Юрася, тут перманентны працэс. Але заўсёды гэта павінна адпавядаць часу і апошнім рэаліям. Бо хоць у нас заканадаўства, як гаварыла спадарыня Ярмошына, ўжо даўно не мяняецца, але правапрымяняльная практыка праз пэўныя інструкцыі, якія прымае тая ж самая ЦВК, яно мяняецца. І такі праект быў распрацаваны. Напрыканцы ўжо 16-го года ён быў, на пачатку 17-го у лютым ён быў перададзены ў ЦВК, і ён быў перададзены Ганне Канапацкай, каб яна яго штурхала ў палаце прадстаўнікоў. Ну, так атрымалася, што штурхання моцным не было, і раптам мы узнаем навіну такую, што законапраект, які там ляжаў мёртвым грузам, ён пайшоў у справу. І вот гэта самае цікавае. Чаму рабочая група прыняла пэўныя захады? Я лічу, што пачалася гульня. Таму што калі б была палітычная воля у улады, асабіста ў Александра Лукашенка, то гэта можна было б запусціць і ў 17-м, і ў 18-м годзе. Гэта ляжала пад сукном. Зараз пачынаецца выбарчая кампанія. Зараз ужо купілі, відаць, квіткі, і сюды прыедуць прадстаўнікі міжнародных арганізацый. І што я прагназую? Чаму гэта запушчаны гэты працэс? Яны прыязджаюць, садзяцца, а тая ж самая Ярмошына ці той же самы Цупрык гаворыць: мы працуем. Глядзіце, вот у нас у камісіі ляжыць гэты законапраект. Ну вот калі ён з'явіўся там ад апазіцыі, тады мы яго і запусцілі. Працэс. Для заходнікаў многіх працэс гэта самае галоўнае. Калі нешта рухаецца па крышачку, значыць тут все нормально. Тут пачаўся працэс. Вось гэтым паходам, вось гэтымі камунікацыямі мы хочам сказаць, што не, нічога нармальна. Ваш законапраект, ну, працоўнай групы, я маю на ўвазе, ён ужо там, ужо разглядаецца адпаведнай камісіяй. На што яшчэ нейкія дакументы, яшчэ раз законапраект несці, калі ён ужо там і так? Галоўнае было якраз публічнасць. Каб на Еўрарадыё пачала гэтую дыскусію. Каб Радыё Свабода пра гэта гаварыла, Тутбай і ўсе астатнія. Нам патрэбна якраз патлумачыць людзям, што за гэтым рэальна адбываецца. Вот гэта, відаць, не абавязкова ведаць там Пупкіну дзе-небудзь з Буда Кашалёва. Але людзі палітычна актыўныя мусяць, гэта такая гульня, яна, так скажам, кулуарная, падкаверная. І разам з тым мы ўсё ж такі аддалі, каб былі больш дакладнымі, мы аддалі такую табліцу, яна больш поўная. Бо Ганна Канапацкая, яна та ж сама чалец этой рабочай групы, яна, не параіўшыся, ўсё ж такі аддала крыху зменены законапраект. Ну, напрыклад, чым там прыкладна 5% адрозненняў. Ну, напрыклад, зафіксавана было ў першапачатковым варыянце, што рэгламентацыя, дэтэрміновасць весці відэо і кіназдым на выбарчым участку. Это вельмі актуальна. А Ганна Канапацкая добавила, у адпаведнасці з дзеючым заканадаўствам. Ну, гэта аслабляе норму. Это означает, что то, что сказала Ярмошина. Журналисты, окей, вы будете, але вы будете стоять только за той рысой, где, скажа, Барейш, кто там, Ромашевский, Козлов, и хай ідзе дебаты. Чаму яны лічаць, што нельга падняць бюлетень і паказаць усім прысутным, хто знаходзіцца на выбарчым участку. І гэтак далей. Мы запросили іх на паседжанне экспертнага клуба, дзе будуць лідары ўсіх палітычных партый, дзе будуць эксперты, такія, як я на сённяшні дзень лічу, з неўрадавых арганізацый, дзе будуць журналісты, дзе будуць дыпламаты. І давайте мы будзем публічна гэта абмяркоўваць. Мы звярнуліся таксама з прапановай, каб палата прадстаўнікоў, якая надзяліла сябе правам і не дае права нам, мець магчымасць звяртацца ў Канстытуцыйны суд на адпаведнасць Канстытуцыі двух указаў Лукашенка, якімі ён прызначыў выбары. Я да таго, што там было шэраг і іншых ініцыятыў і прапаноў, якія былі агучаны пад час сустрэчы з спадаром Цупрыкам. Ну, мы пра гэта таксама крыху пазней. Спадар Юрый, ўсё ж такі я так зразумеў, вот са слоў спадара Анатоля, што не стаіць задача дамагчыся змены выбарчага заканадаўства. Пайшлі ўжо тут за колькі месяцаў да выбараў, можа быць, трэба было раней, каб паспелі? Ці ўсё ж такі это чыста палітычны дыялог пачатак?
Тут ёсць рознасць, напэўна, ў працэдурах падачы, бо насамрэч то, што прагучала, што калі ўжо адзін законапраект ляжыць ад Канапацкай, навошта было насіць там хоць трошкі іншую, но падобную версію законопроекта, это больш, скажем, публічны такі крок, пра што абсалютна справядліва сказал Анатоль Лябедзька. А тэхнічны крок, які можа быць успрыняты ў рамках заканадаўства, это падача законопроекта дэпутатам, які папярэдне яшчэ павінен прайсці там безліч розных працэдураў, экспертызаў, тым ліку там ад цэнтра законапраектнай дзейнасці атрымаць рэзалюцыю завагі, тым ліку узгадняць нават з беларускім міністэрствам унутраных спраў на прадмет нейкіх карупцыйных момантаў, якія могуць несці змены ў заканадаўства. І все гэтыя працэдуры, наколькі мне вядома, Ганна Канапацкая паслядоўна выконвала, пачынаючы з першага паседжання гэтай ініцыятыўнай групы па законапраекце, калі ўжо была та версія, якую можна было перадаваць у парламент. Шмат дзе яна атрымлівала нязгоду. Это прагназуема, бо нават можна на пустым месцы знайсці зачепку і сказаць, што не, гэты варыянт не падыходзіць. І пасля гэтага альбо дзельнічаць у публічнай прасторы, як робяць палітыкі, альбо спрабаваць прайсці все гэтыя юрыдычныя перапоны. І калі зараз прадстаўнікі палаты, дэпутаты палаты прадстаўнікоў дэманструюць наяўнасць нейкай волі працаваць па зменах выбарчага заканадаўства, я думаю, што якраз такі будзе значна прасцей рэалізоўваць тыя нашыя напрацоўкі, якія пададзеныя ім на разгляд. Що ж такі спадзяванне, што будзе улічана вот гэтае ваше меркаванне, якое там запісана, яно ёсць? Вот по выніках размовы. Спадзяванне вельмі малое, тому што змены могуць быць, бо змены былі не так даўно, з 2012 года, але гэтыя змены альбо касметычныя, альбо вядуць яшчэ да большого пагаршэння умоваў правядзення удзелу ў выбарах для незалежных кандыдатаў. І улады таксама вельмі дакладна адсочваюць вынікі незалежных кампаній назірання. Там, дзе мы паказваем слабыя месцы, дэманструем слабыя месцы сённяшняго заканадаўства, дзе ёсць магчымасць для нейкіх крокаў па скажем, каб дамагчыся каких-то справядлівых вынікаў там ці абскардзіць рашэнне выбарчай камісіі ў судзе і так далей, паслядоўна все гэтыя лазейкі зачыняюцца. Вось то, што робіць сённяшняя ўлада. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях Юрый Губарэвіч, Анатоль Лябедзька, это сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваем законапраект па зменах у выбарчы кодекс, які прапанавала апазіцыя. Еўрапейскае радыё Беларусі. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Масквіч спрабаваў праехаць праз беларускую мяжу з гашышам у пашпарце. Адбылося гэта 30 чэрвеня. Мужчына ехаў праз Брэст у Польшчу падчас мытнага кантролю. Інспектары выявілі ў ягоным пашпарце маленькі пакетик з падазроным рэчывам. Высветлілася, гэта грам гашышу. Масквіч патлумачыў, што набыў наркотык для сябе. Суд Маскоўскага раёна Брэста прысудзіў яму 3 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму. Расія гатовая перадаць Японіі 2 паўднёва-курыльскія выспы Хабамаі і Шыкатан. Пра гэта заявіў кіраўнік МЗС Расіі Сергей Лаўроў. Гэта адбудзецца пасля таго, як Токія падпіша мірную дамову. Грузінскія ратавальнікі распавялі падрабязнасці гібелі беларускіх турыстак. 3 жанчыны, нагадаю, згубіліся ўчора вечарам пры спуску з гары Тэт-Нульдзі. Іх шукалі ўсю ноч з верталётам. Зранку грузінскія ратавальнікі знайшлі ўсіх 3, на жаль, 2 разбіліся. 3 атрымала раненне галавы, цяпер яна пад шпіталём, ёй аказвае дапамогу хірург. Жанчына знаходзіцца ў прытомнасці, хаця і параненая, ёй 52 гады, але яе жыццю нічога не пагражае. Месца, дзе сарваліся турысткі, даволі небяспечнае, пакрытае лёдам.
Больш за 150 мільёнаў дзяцей у свеце знаходзяцца ў працоўным рабстве. Гэта кожнае 10-е дзіця. Пра гэта паведаміла спецдакладчыца АОН па сучасных формах рабства Урміла Пхоле. Найгоршая сітуацыя ў азіяцка-ціха-акіянскім рэгіёне і Афрыцы. Гэтак там у прымусовых шлюбах цяпер 5,5 мільёнаў дзяцей. Нагадваю, што да формы эксплуатацыі цяпер адносяць і выкарыстанне дзяцей для прастытуцыі, гандлю алкаголем і наркотыкамі і прымусовыя раннія шлюбы. Больш навінаў на Радыё.фм. Еврорадио.фм. Ў студыі Еўрарадыё для вас працуе Зміцер Лукашук, і разам з Анатоліем Лебедзькам і Юрыем Губарэвічам мы абмяркоўваем спробу апозіцыі данесці да парламентарыяў, дэпутатаў палаты прадстаўнікоў сваё бачанне, якім павінен быць выбарчы кодекс, ну і як павінны праходзіць выбары ў Беларусі. Спадар Анатоль, от вы ўсё ж такі вопытны і палітык, і будзільнік, і ў той жа час былі ў свой час і дэпутатам, ведаеце ўсю гэтую кухню, і палітычную, і дэпутацкую, і гэтак далей. Вы ведаеце, што сёння адбываецца, хто прымае рашэнні. Вы сапраўды верыце ў тое, што гэта дэпутаты прымаюць рашэнне, якім павінен быць закон, там, выбарчы кодекс і гэтак далей? Ну, ведаеце, кухні у Верховном Совете 12-13 скликания и у палате абсолютно розныя. Это непараўнальна. Дарэчы, у нас адбылася такая невялічкая дыскусія з тым же прадстаўніком палаты, калі ён сказаў: ну, вы тут таксама былі. Я сказаў: прабачце, параллели абсолютно не да месца, тому что я быў у парламенце, а вы у палаце. І у нас такая дыскусія адбылася, якая закончылася тым, што я прапанаваў просто выйсці на вуліцу з ім і спытаць у людзей, ці ведаюць яны прозвішчы хаця б 2 дэпутатаў. І калі такія знойдуцца, то я гатовы сказаць, што гэта нешта падобнае на парламент. Канешне, на вуліцу ён не захацеў ісці, і я разумею, што рашэнні прымаюцца абсалютна ў іншым месцы. Больш таго, я тут скажу, што на вялікі жаль, вось менавіта ў гэтага пытання, у гэта праблемы, якая закранае інтарэсы амаль 7 мільёнаў людзей, не было і не можа быць моцных сілаў у гэтым складзе палаты прадстаўнікоў. Таму што змены выбарчага заканадаўства ў тым фармаце, як прапанавалі палітычныя партыі, гэта палітычныя харакіры для Александра Лукашенка і для Ярмошынай. Мы не наіўныя людзі. Яны на гэта ніколі не пойдуць і не дадуць зялёнае святло. Я яшчэ раз падкрэслюю, што наша галоўная місія на гэтым этапе якраз паказаць, што ўлада не хоча вярнуць людзям, 7 мільёнам выбарцаў, права выбару. Гэта місія, яна грамадзянская, она не толькі належыць палітычным партыям. Мы пра гэта мусім сказаць. Па-другое, ну, на шчасце, Беларусь гэта не КНДР, і мы не ў абдымках Берлінскага муру. І прыхільнікі пераменаў і ўлада апелююць да арбітра, якімі з'яўляюцца міжнародныя арганізацыі. І мы таксама мусім прывесці нейкія ясныя аргументы, факты, што ўлада не хоча мяняць гэтае заканадаўства. Гэта можна толькі актыўную дзейнасць. Вось пра такія сустрэчы, пра нейкія пэўныя прапановы, якія іх ставяць у кут і не даюць ім магчымасць нейкага палітычнага манёвра. Гэта мусіць прыедуць з бдзіпчы, яны будуць сустракацца з палітычнымі партыямі, і з праваабаронцамі, і з палатай. І тады нашы аргументы, што ёсць пра такія прапановы, зроблены такія захады, але ўлада не зрабіла нічога, яны якраз у гэтай сітуацыі робяць нашымі хаўруснікамі міжнародную супольнасць. Хоць я ўвесь час гавару, што беларусы мусяць вырашаць свае праблемы тут самі, але гэта, ну, занадта такі моцны сказ. Усё роўна, нават Украіна сённяшнімі іх праблемай, яна ўвесь час апелюе да міжнароднай супольнасці. Таму што так, мы жывём у Еўропе, мы частка гэтай Еўропы, і гэта адна з задач. Ну і другая група вялікая, гэта тыя людзі, якія палітычна не заангажаваныя, не актыўнікі, не прыхільнікі Александра Лукашенка і не апазіцыі, яны нейтральныя. Але ім мы таксама мусім патлумачыць, што за гэтым усім стаіць. Чаму вельмі важна, каб вот прапановы, якія прапановваюць апаненты беларускіх уладаў, наколькі гэта важна для жыцця асобнага чалавека, асобнай сям'і. І нам таксама патрэбны пэўныя аргументы, якія мы мусім сабраць з нейкай практычнай дзейнасці. Нічога не робіш, вада пад канай не будзе цячэй.
Спадар Гюрач, вот слово спадара Анатоля про тое, што самае больш важнае зараз, ну, бачна, як рэагуе ўлада на гэтыя ўсе прапановы па зменах выбарчага заканадаўства. І тут как бы распачаць такі палітычны дыалог. Мне чымсьці гэтая сітуацыя са зменамі ў выбарчае заканадаўства нагадвае сітуацыю з увядзеннем мараторыя на смяротнае пакаранне. Улады катэгарычна супраць, але апошнім часам яны пачалі палітычны дыялог з прадстаўнікамі міжнародных структур, праходзяць канферэнцыі з удзелам там і міжнародных экспертаў, дыпламатаў, абмяркоўваюць, пазіцыі выказваюцца, і ўсё застаецца так, як ёсць. Вот пачнецца гэты дыялог. Прыйдзе прадстаўнік палаты прадстаўнікоў, выбачаюся за таўталогію, на гэты круглы стол ці дыскусію. Потым яшчэ, можа, чыноўнікі дададуцца, прыйдзе які-небудзь там клерк з цэнтр выбаркама, да прыкладу, хаця, можа, і сама Лідзія Івановна. І што? Ну, абсолютно слушна, бо по тым жа смяротным пакаранням у гэтай палаце прадстаўнікоў створана нават цэлая асобная камісія, она мае запрашэнне на розныя міжнародныя імпрэзы, і тут удзельнічае актыўна, і акрамя балтаўні і некалькіх дзесяткаў расстраляных чалавек за гэты перыяд, ну, в прынцыпе, нічога не адбылося. А з выбарчым заканадаўствам, я думаю, это адзін з тых падмуркаў сённяшняй улады, якія дзеючыя кіраўнікі будуць здаваць у апошнюю чаргу. Это з того шэрагу, як і правядзенне рынкавых рэформаў, раздзяржаўленне нашых прадпрыемстваў, праяўленне вольнай ініцыятывы рынкавай. Выборы несуць наўпростую пагрозу існавання сённяшняй улады і справедливые реальные выборы. Таму про это могуць весціся размовы, но не больш за тое. Но наша задача показаць, што мы падрыхтаваны, мы разумеем, што мы хочам, мы ведаем, як павінны выглядаць рэальныя свабодныя дэмакратычныя выборы, што патрэбна, каб існавала ў беларускім заканадаўстве, якая павінна быць практыка, каб насамрэч і беларускае грамадства, і тыя палітычныя партыі, якія бяруць удзел у выбарчых кампаніях, і міжнародная супольнасць прызнала вынікі чарговай выбарчай кампаніі. Калі дойдзе да гэтага, што ў Беларусі будуць зацікаўлены ў рэальным міжнародным прызнанні вынікаў выбараў, а такое пытанне можа паўстаць і ў сувязі з той жа самай расійскай пагрозай, можа быць, і з таго боку пачнуцца нейкія дзеянні, якія будуць выкарыстоўваць нелегітымнасць сённяшніх дзяржаўных органаў дзеля аказання ціску. Можа, рана ці позна мы прыйдзем да таго, што з'явіцца кансэнсус па пытанню свабодных і дэмакратычных выбараў Беларусі. І тады нашыя прапановы лягуць рэальна в аснову зменаў выбарчай заканадаўства і правядзення выбараў па празрыстых сапраўдных правілах. Такім чынам, ось спадар Анатоль і яго паплечнікі перадалі старшыні камісіі парламента законапраект, які на 5% адрозніваецца ад законапраекта, які ў свой час перадала Ганна Канапацкая, які зараз знаходзіцца на разглядзе. У мяне такое ўражанне, што, ў прынцыпе, вы скарысталіся гэтым дакументам, каб сустрэцца з дэпутатам і ўзняць іншыя пытанні. Да прыкладу, пытанне пра праверку на законнасць канстытуцыйную указаў кіраўніка краіны аб прызначэнні даты выбараў. Што на гэта вы пачулі ад дэпутата? Ну, я адрэагую, што ўсё ж такі нельга на адны шалі вагаў класці пытанне мараторыя на смяротнае пакаранне і вярнуць людзям права выбару. Першае пытанне абсолютно... Я про працэс чыста, а не про параўнанне. Але вот зараз само просто калі мы абмяркоўваем, што і гэта аднолькава, это абсолютно розныя рэчы. Александр Лукашенко заўтра шавяленнем аднаго толькі пальца можа вырашыць гэта пытанне, і яно не закранае прынцыпова сістэму, якая створана ў Беларусі. Пытанне смяротнага пакарання. Смяротнае пакаранне. Гэта сістэму яно ніякім чынам не закранае. А вось змяніць правілы гульні падчас выбарчай кампаніі прапануюць прыхільнікі пераменаў, гэта мяняе сістэму. І гэта азначае, што заўтра не будзе ні Лукашенка, ні Ярмошына, нічога. Вось, гэта трэба разуменне, каб было. І што яшчэ вельмі важна для нас? Што там, хто там, як будзе разглядаць, мы разумеем гэта ўсё. Для нас вельмі важна, каб прыйшло разуменне у людзей, што калі гаворыць, што трэба вярнуць права выбару, гэта азначае,
ці будзе заўтра закон Раўкова, ці не будзе. Ці будуць заўтра дэкрэты аб дармаедах, ці не будуць. Мы праз гэтую працу, праз гэтыя сустрэчы, праз гэтыя там дыялогі, эфектыўныя, неэфектыўныя, мусім заставіць людзей задумацца і прыйсці да высновы, што гэта моя праблема. Это не пытанне там Губарэвіча, Козлова, там Рымашэўска, якія там нешта некуды носяць. Гэта моя праблема. Заўтра будзе залежыць маё жыццё ад гэтага, хто там сядзіць і чаму яны там сядзяць. Вот гэта місія самая галоўная. Я думаю, і сам удзел у гэтай выбарчай кампаніі таксама галоўная місія менавіта ў гэтым. Што датычыць ваша пытанне адносна канстытуцыйнасці указаў Лукашэнкі, то ў нас ўжо ёсць падстава ва ўсіх гаварыць. Мы сегодня размаўлялі з спадаром Паганяйлам, вядомым юрыстам, і ён прыводзіць юрыдычнае правое абгрунтаванне. Адбылося злачынства. Адбылося злачынства. Так, конечно, ніхто не будзе садзіць там у турму Лукашэнку, там Ярмошыну і так далее, але гаварыць пра гэта людзям, што адбылося злачынства, патрэбна, бо ў нас людзей там скраў, прабачце, там 2 бутэлькі віна і можа атрымаць год турмы сядзець, калі ў яго былі такія яшчэ выпадкі. А тут обманваюць мільёны людзей, злачынства забіраюць год у тых, ну, кого я не лічу нават парламентарыямі, па тых правілах, якія яны самі напісалі ў Канстытуцыі, і робяць выгляд, што нічого не адбываецца. Но нехта ж мусіць у гэтай краіне быць будзільнікам, мусіць будзіць, гаварыць пра гэта. Таму што калі пра гэта не гаварыць, то ствараецца ўражанне, што ўсё нармальна. Заўтра канцлагер пабудуюць там і будуць некаторых вадзіць. Можна давесці сітуацыю да 30-х гадоў Германіі ці да сталінскага часу, калі не будзе тут людзей, якія будуць выконваць вот эту функцыю будзільніка. Все астатнія там тэхнічныя. Хто адправіў, калі адправіў, галоўнае, што ёсць каму яшчэ адпраўляць, і гэта пытанне уздымаць. Таму я думаю, што зараз ёсць падставы для таго, каб не толькі той жа Паганяйла, але і палітычныя партыі, асобныя грамадзяне звярталіся ў суд, звярталіся ў той жа самы ЦВК, звярталіся ў тую ж самую палату, лічым мы іх легітымна, не лічым, гэта іншая справа. Але ім не трэба даваць камфорта на жыццё і цішыню. Цішыня для Беларусі ў гэтай сітуацыі – гэта могілкі. Тым не менш, мне цікавы вот такі момант. Законапраект об унесенні зменаў у выбарчы кодекс, які вот унесены Канапацкай, ён уже там на разглядзе камісіі. У лепшым выпадку, можа быць, зараз дэпутаты вернуцца на восеньскую сесію толькі 2 кастрычніка. Все ж таки да завяршэння сваёй дэпутацкай кар'еры гэтага склікання, я маю на ўвазе, яны наўрад ці паспеюць разгледзець. Калі разгледзець, то толькі ў першым чытанні. Такім чынам, вот як вы бачыце, ёсць увогуле перспектыва у гэтага законапраекта, каб быць прынятым? Ну, цяжка ўвогуле прагназаваць, ці атрымаюць яны дазвол на нейкія канкрэтныя крокі ось гэтым складам, ці это просто будзе дэманстрацыя, што так, добра, мы тут закладаем это законопроект в планы і перадаем на наступнае скліканне. Пытанне ў тым, што хутчэй за ўсё, як змены ў закон рэалізаваць тэхнічна немагчыма падчас да завяршэння гэтай выбарчай кампаніі. Можа быць, калі будзе на тое палітычная воля, яны будуць унесены гэтыя змены і іх цалкам рэальна зацвердзіць перад прэзідэнцкімі выбарамі. Але ізноў-такі, ўсё залежыць ад таго, наколькі далёка яны гатовыя пайсці. Бо нават па дзеючаму выбарчаму заканадаўству, пра гэта шмат разоў казалася, няма ніякай забароны ці абмежаванняў старшыням камісіі ці асобным чальцам у голас публічна дэманстраваць кожны бюлетень і казаць, за каго аддадзены голас. Это то, што мы патрабуем, это асноўнае патрабаванне пры падліку галасоў. Каб ўсё ж такі назіральнікі і самі чальцы камісіі ведалі рэальную раскладку па гэтых бюлетенях. Яны это не робяць. Калі это будзе замацавана в законе, абавязак такі, ізноў можна рабіць адступленне, бо ў нас шмат залежыць ад практыкі. Чальцец выбарчай камісіі можа паказаць гэты бюлетень і як лекар, які правярае слух, шэптам нешта там агучыць, каб оно нават не было і людзям, якія побач чуваць, што там было в тым бюлетені. Наколькі будзе жаданне мяняць нешта, таксама залежыць ад настрою запатрабаванасці беларускага грамадства. Бо зараз тыя кампаніі, якія, падаецца, не звязаныя з палітыкай, ось то, што мы працуем з людзьмі па барацьбе за іхнія сацыяльныя правы, права на спрыяльны экалагічны асяродак, так ці інакш
даспявае грамадская думка да таго, што ўсё залежыць ад уладаў, якія не абіраюцца людзьмі. Што ні дэпутата гарадскога савета мінскага, ні дэпутата палаты прадстаўнікоў і побач няма з тымі людзьмі, якія пратэстуюць. Яны не ходзяць, не прыслухоўваюцца, не цікавяцца. Чаму так? Таму што яны ведаюць, што няма ніякай адказнасці перад гэтымі так званымі выбарцамі, бо ад выбарцаў іх месца ні ў гарсавеце, ні ў палаце прадстаўнікоў не залежыць. Вось чым хутчэй это разуменне прыйдзе, што трэба сітуацыю мяняць і рэальна ставіць патрабаванне свабодных выбараў у першым пунктам повестку дня, тым хутчэй адбудуцца змены ў Беларусі. Такім чынам, паспрабуем такое падвесці крыху вынікі. Прадстаўнікі працоўнай групы па законапраекту аб зменах у выбарчы кодекс перадалі старшыні камісіі па дзяржаўным будаўніцтве законапраект. Сказалі, паглядзіце, можа быць, все ж таки трэба мяняць. Апроч таго, спадар Анатоль запрасіў Цупрыка, каб ён узяў удзел у дыскусіі 26 жніўня, якая будзе таксама прысвечана зменам у выбарчае заканадаўства. У дэбатах, і мы таксама папярэдне дамаўляліся, што калі будзе разгляд у камісіі, на паседжанні камісіі, на круглым стале, там мусяць быць прадстаўнікі рабочай групы, якая распрацоўвала гэтыя змены. Таму што трэба умацоўваць той ціхі голас, які зараз ёсць у палаце прадстаўнікоў, аргументамі, адкрытай дыскусіі. Я думаю, калі б яны запрасілі, мы б паварылі, щоб гэта было б адкрытае паседжанне, каб туды прыйшло Еўрарадыё, там Свабода, на Народная воля, Наша Ніва, каб гэта было нешта падобнае на адкрытасць, празрыстасць, чаго яны вельмі баяцца. Да, вы зараз гаварылі пра разгляд на камісіі законапраекта, які Канапацкая перадала, ці спадзяецеся, што на камісіі разгледзяць ваш законапраект? Усё будзе фармальна, і першае, і другое. Гэта неістотна. Для вас важны, можа, дэталі, для мяне гэта абсалютна другаснае. Для мяне самае галоўнае стварыць сітуацыі, з якой бачна, што людзей туды прызначаюць, што яны не адстойваюць інтарэсы мільёнаў людзей. А гэта можна рабіць менавіта праз канкрэтныя дзені. Больш таго, для нас гэта цэлая кампанія, якая працягваецца, вярнуць людзям права выбару. Акрамя гэтага, мы яшчэ плануем, што непасрэдна ў выбарчых акругах актывісты розных арганізацый, мы звяртаемся проста да тых, хто нас сёння слухае. Ідзіце да гэтых дэпутатаў, якія быццам бы вас там прадстаўляюць. Ідзіце і гаварыце, прагаласуй. Калі будзе ўнесена гэта пытанне на разгляд, прагаласуй сваім голасам, ці проста выкажыся. Ім трэба ствараць сітуацыю некамфортную, каб яны альбо агучвалі, што яны не дэпутаты, яны проста чыноўнікі, у якіх нават па кантракту было 4 годы, у іх скралі 11 месяцаў, і яны там уцерліся. Такая сітуацыя. Я так разумею, што калі 26 числа дэпутаты палаты прадстаўнікоў з'явяцца на дыскусію, калі пасля яны прыйдуць на дэбаты, ці то дзе-небудзь там, дзе спадар Анатоль прызначыць, ці, можа быць, на Еўрарадыё, калі запросяць прадстаўнікоў працоўнай групы на разгляд гэтага законапраекта ў палату прадстаўнікоў, тады мы зразумеем, што нейкі палітычны дыялог улады з прадстаўнікамі дэмакратычных сіл згодныя весці. Юрый Губарэвіч, Анатоль Лябедзька, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Глядзіце і слухайце нас.